Сёлета віцебскае аддзяленне дабрачыннага каталіцкага таварыства «Карытас» святкуе 10-ю гадавіну з часу ўтварэння. З нагоды гэтай даты у катэдральным касцёле святой Барбары ў Віцебску адбыліся ўрачыстыя мерапрыемствы. Павіншаваць калег па супольнай працы прыехалі госці з Германіі, Аўстрыі, Чэхіі, Польшчы и разных регионов Беларуси. Ведь милосердие – это дело общее. Поэтому сегодня собрались все те, кто с нами на протяжении 10 лет сотрудничает и помогает всем нуждающимся. Без Каритас не может быть церкви, потому что говорить людям о Божьей любви без милосердия, без добрых поступков – это невозможно. Поэтому везде, где есть католическая церковь, есть благотворительное общество под названием «Каритас». «Каритас» на латинской мове означает «любовь». Зразумела, чаму менавіта так называется католицкое добрачыннае таварыства. Яно дапамагае найбольш безабаронным слаям грамадства – інвалідам, састарэлым людзям, дзецям-сіротам. Гэтая арганізацыя не абмежаваная адной краінай. И она дзейнічае ва ўсім свете. Нам очень нравится, что мы можем работать вместе, потому что мы славяне, и Прага, и Витебск. Мы можем работать вместе дальше. Спасибо большое. Каритас – это одна семья. Мы працуем разом, и мы працуем на добро для добра людей. И есть такой девиз «Каритас» – нести милосердную любовь през социальное служение. «Каритас» у Віцебскай дыяцэзіі быў створаны ў 1999 годзе. Першапачаткова галоўны офіс месціўся ў Полацку, сёння ў сталіцы дыяцэзіі Віцебску. За 10 год існавання гэтага таварыства яно дапамагло многім патрабуючым, арганізоўваючы гуманітарныя грузы для шпіталяў і дамоў-інтэрнатаў. Створаны таксама мясцовыя філіялы «Каритас» у некаторых парафіях дыяцэзіі. Наша епархия, она не такая уже и маленькая, поэтому у нас есть контакты с приходами, где так и называется приходской «Каритас». И вот сегодня я имел возможность поблагодарить этих священнослужителей, которые вот на протяжении 10 лет они помогали нам помогать. Костюм існує просто така структура, яка робить це вже, скажімо так, організовано. Збирається допомога тих, хто має таку можливість. Ось пізніше нараз змярковується серед людей, які потребують. Наприклад, вельми активна праця з інвалідами вядеться при касцёле ў Глыбокім. Нядаўна быў створаны фільм «Вось чалавек» пра дзейнасць гэтага філіялу «Каритас». Мы стараемся по мере возможности помочь каждому. Это и дети-инвалиды, и престарелые, и одинокие. В общем, все те, кто нуждаются в помощи ближнего. Святую імшу ў Віцебскай катедры цэлебраваў старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі біскуп Гродзенскі Александр Кашкевич. Zaprawdę Boże, Ty święty, grynica wszakej świętości. Tamu proszę Ciebie, oświeci te dary rasoju Ducha Twojego, kapiany stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. Са словамі падзякі ў адрас тых, хто прыехаў на юбілей, выступіў біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін. Naszych gości z Polski, z Germanii, z Czech, z Austrii. Wam всем wielki dziękuję. Ja za was każdy dzień maluszę, ja wam błogosławię. Jak хорошо, что вы есть. Шмат было святароў і сясцёр, як з Віцебскай, так і з іншых дыяцэзій Беларусі.
Усіх іх, а таксама ахвярадаўцаў, якія шмат дапамагаюць арганізацыі матэрыяльна, горача віталі супрацоўнікі мясцовага Каритас на чале з дырэктарам Віталіем Кульпекшам. Хочу поприветствовать и поблагодарить партнеров, добродетелей, которые оказали нам честь, прибыв на празднование десятилетия Каритас, а наша работа не могла бы быть такой успешной без их активного участия. На рахунку віцебскага аддзялення Каритас нямала добрых спраў. Яно аказвае дапамогу інвалідам, ажыццяўляе супрацоўніцтва з дзіцячымі дамамі і прытулкамі, дамамі састарэлых, бальніцамі. Мы вам искренне благодарны. Благодарны за всю ту доброту и поддержку, которую вы нам оказываете. И как любая мать заботится о своем ребенке, так и вы заботитесь о тех людях, которые в этом нуждаются. Совершенно невзирая на те жертвы и на те трудности, которые встречаются на вашем пути. Асаблівую эмацыйнасць надалі святу выступлення тых, для каго арганізацыя існуе. Удзельнікі клубаў Бетэль з парафій у Мёрах, Лынтупах, Глыбокім, Віцебску радавалі прысутных спевамі, інсцэніроўкамі, уласнымі вершамі. Завяршылася свята вялікім канцэртам артыстаў Віцебскай абласной філармоніі. Чалавек, трапляючы ў бяду, вельмі часта шукае падтрымкі менавіта ў духоўных структурах грамадства, у касцёле або ў царкве. Сапраўдная рэлігійнасць немагчымая без міласэрнасці. Тым больш рэлігійнасць хрысціянская. Езус, пакідаючы нам свой запавет, сказаў, каб мы любілі адзін аднаго. Цудоўна тое, што людзі хочуць і могуць арганізоўваць свае супольныя намаганні, каб памагчы слабым і пакінутым. Але галоўны офіс Каритас знаходзіцца ў тваім сэрцы. Спасибо за то, что есть эта благотворительная католическая община, за то, что наши дети при приезде Виталия Геннадьевича и Антонины Ивановны всегда улыбаются, они всегда настолько им рады, у них всегда слезы, знаете, радости, потому что их любят, потому что эти дети, которые чувствуют хорошего человека, наверное, спасибо за то, что эта организация помогает нашим детям с ограничениями жить без ограничений. И были такие слова, Эйнштейн говорил, что смысл имеет ли жизнь, прожитая ради людей и для людей. Няхай жа больш будзе ў свеце міласэрнай любові ў нашых асабістых учынках. Каб мы ў пастаянным поспеху не абміналі увагай патрэбу другога чалавека. Бо любоў кіруецца незямнымі законамі. Аддадзеная адзін раз, яна вяртаецца сотні разоў у тысячным памеры.